Дзень добры, яснавельможнае панства. Вёска Сялец. Ну, паселішч такой назовы, вось сялец, у нас на Беларусі вельмі шмат. У кожнай вобласці па некалькі сельцоў. Вось гэты сялец знаходзіцца ў Брэсцкай вобласці, у Бярозаўскім раёне, былое Вялікае княства Літоўскае, а сёння рэспубліка Беларусь. Што да назову паселішча, паважанае панства, то вось знаўцы тапанімікі кажуць так, што слова сялец і слова сяло азначаюць адно і тое ж. Проста калісьці даўным-даўно казалі не сяло, а сялец. Ну, а з гадамі вось гэтае слова сялец выйшла з моўнага ўжытку і засталося толькі ў тапаніміцы. Вось так. Ну дык што, хадземце знаёміцца з сяльцом. Наперад! У 1397 годзе, паважанае панства, наш з вами вялікі князь Вітаўт вось гэтае паселішча сялец за паслугі перад айчынай падараваў Гіяцынту Ляневічу. Ну, жыў калісьці вось у Вялікім княстве Літоўскім такі хлапец. Ну, а ад яго ўжо, значыцца, вось сялец перайшоў да Вяшторт Гамшэяў. Ну і вось пры іх у 1450 годзе вось тут у сяльцы быў збудаваны замак. І гэты замак пазней зваўся, значыцца, Сялецкі палац. Во, і праіснаваў ён даволі доўга тут у сяльцы. Ён быў зруйнаваны ў 1733 годзе. Справа ў тым, паважанае панства, што вось у 1733 годзе, значыцца, памёр наш кароль Аўгуст Моцны, вось который другі саксонец. Ну і у нас тут пачалася барацьба за каралеўскі трон паміж вось сынам Аўгуста Моцнага, Фрыдрыхам Аўгустам і Станіславам Ляшчынскім. І вось Фрыдрыха Аўгуста падтрымала Расія, яна ўвяла свае войскі на нашу тэрыторыю, і вось тут каля сяльца у 1733 годзе адбылася вялізная бітва паміж вось прыхільнікамі Фрыдрыха Аўгуста і Станіслава Ляшчынскага. І тут вось войскі Станіслава Ляшчынскага былі разбітыя. І каралём тады вось стаў ужо гэты Фрыдрых Аўгуст саксонец, які ў нас пачаў называцца Аўгуст III. І вось падчас гэтай бітвы тут у сяльцы быў знішчаны вось сялецкі гэты палац, і больш ён не аднаўляўся. У 18 стагоддзі вось гэты замак быў знішчаны сялецкі, ну а ў 15 стагоддзі ён стаяў новенькі, у ім жылі гаспадары, Вяшторт Гамшэі, што збудавалі яго. Ну, я вам хочу сказаць, што Вяшторт Гамшэі збудавалі не толькі замак тут у сяльцы, а яшчэ і касцёл у 1471 годзе. Во! І ў тым жа 1471 годзе пры Вяшторт Гамшэях вось сялец стаў цэнтрам воласці. Была воласць такая сялецкая. Ну і Вяшторт Гамшэі кіравалі тут да 16 стагоддзя. У 1521 годзе Станіслав вось Вяштортавіч з Гамшэяў памёр, не пакінуўшы пасля сябе нашчадкаў. І сялец перайшоў да ягонай жонкі Зоф'і. А тая пабралася зноў шлюбам, значыцца, ўжо ў другі раз з шчасным Грамялай, і тут пачаў кіраваць вось Грамяла.
Але тут вось умяшаўся кароль і вялікі князьства літоўска Жыгімон Стары, сказаўшы, што мы сялец даравалі Вяшторт гамшеям, а паколькі яны нашчадкаў не пакінулі, значыцца сялец вяртаецца каралю, бо заўсёды быў каралеўскім уладаннем. Ну а ў 1522 годзе, значыцца, Жыгімон Стары дорыць сялец каралеве Боне, сваёй жонцы. І думаю, што каралева наша тут бывала ў сельцы і не аднойчы, бо менавіта па яе загадзе быў перабудаваны вось замак Вяшторт гамшеяў пад палацык, а значыцца, яна там спынялася і начавала. І варта было б, думаю, вось адну з вуліц сельца перайменаваць у гонар каралевы Боны. Пры каралеве Боне сялец становіцца мястэчкам, атрымлівае статус горада. А вось, пажаны панства, і каралева Бона ў свайго мужа Жыгімонта Старога для сельца выклапатала прывілей на правядзенне тут штотыднёвых кірмашоў, а таксама на пабудову тут карчмы. Ну, карацей, як кажуць вось навукоўцы, у сяльцы пачалося інтэнсіўнае сацыяльна-эканамічнае развіццё. Пачалі будаваць тут лаўкі, крамы, будуюцца хаты гандляроў. Ну, карацей, мястэчка пачало разрастацца і пашырацца. Шмат чаго вось каралева Бона карыснага зрабіла для сяльца. Ну, я вам скажу, што тут жа вось у сельцы яна збудавала і касцёл, як кажуць гісторыкі, вельмі такой арыгінальнай архітэктуры. І той касцёл тут прастаяў аж да 1860-х гадоў. Ну, а ў 1863 годзе у нас вось у Беларусі адбылося нацыянальна-вызваленчае паўстанне. Ну, і вось ксёндз мясцовы ў сельцы, вось што быў у касцёле, кажуць, падтрымліваў паўстанцаў. Ну, але даказаць гэта ніяк не маглі. І тут адзін селянін у сельцы, значыцца, патрапіўся на крадзяжу. Вось, ну і яго злавілі і сказалі, што вось ты возьмеш стрэльбу, засунеш ксяндзу пад страху, і мы цябе ў крадзяжы абвінавачваць не будзем, судзіць мы цябе не будзем, закрыем вочы на гэта ўсё. Той селянін так, кажуць, і зрабіў. Ну, а там да ксяндза прыйшлі з вобыскам, знайшлі гэтую стрэльбу, абвінілі яго ў падтрымцы паўстанцаў і адправілі на шыбеніцу. Вось такая мясцовая легенда. Ну, а касцёл вось тады адразу разабралі. Дык вось той касцёл старажытны разабралі, а на яго месцы у тым жа 1863 годзе распачалі будаўніцтва вось гэтай новенькай мураванай праваслаўнай царквы. Гэта была вось гандлёвая плошча, а вакол тут гэта былі каталіцкія могілкі. Ну і вось царкву праваслаўную гэту збудавалі ў 1870 годзе і асвяцілі ў гонар Успення Пресвятой Багародзіцы.
гэтая царква, паважанае панство, яна ніколі не зачынялася. Яна вось дзейнічала і за палякамі, і за немцамі, і за саветамі. І калісьці гэтая царква была вельмі багатая. Ну, але вось падчас Першай сусветнай вайны, вось калі народ сяльца ўвесь падаўся ў бежанства, то ўсё начынне вось царквы вывезлі ў Санкт-Петербург. І назад ужо, самі разумееце, сюды мала што вярнулася. Толькі вось пару старажытных абразоў. Вось гэтае месца ў сельцы завецца Папоўшчына. Ну а чаму яна так завецца, то вам пра гэта лепш распавядзе мясцовы жыхар, краязнаўца Мікалай Александрович Пейган, які, дарэчы, напісаў кніжку вось пра сваю вёску «Сяло ля Бакшты». Калі ласка. Папоўшчына этой тэрыторыі завецца таму, што это былі царкоўныя землі. Яны працягваліся на ўсход яшчэ, можа быць, на кіламетра 1,5, а за маёй спіной стары цвінтар. Тут калісьці стаялі две царквы. Першая Успенская, дата яе пабудавання невядомая, і толькі вядома, што в 1733 годзе яна была спалена Станіславам Ляшчынскім і Аўгустам Саксонскім у перыяд барацьбы за каралеўскі трон. Праз некалькі дзесяткаў гадоў будуецца новая царква, Покровская. Дата яе пабудовы 1754-56 гады. Праіснавала яна як уніацкая до 1839 года. Пазней, будаўніцтвам новай, яна ўжо як праваслаўная стала прыпісной царквой. У 1915 годзе, калі сельчукі выязджалі ў бежанства, донскія казакі спалілі царкву, селец, але і пасля гэтае месца было святым для нашых жыхароў. Теплой хвали укрой, супокой. Што да нацыянальна-вызваленчага паўстання 1863 года, паважанае панства, то вось тут, у сяльцы, нарадзіўся адзін з актыўных удзельнікаў гэтага паўстання Александр Акінчыц. Гістарычная даведка. Акінчыц Александр нарадзіўся 9 лютага 1839 года у вёсцы Сялец. Памёр 20 красавіка 1886 года ў Парыжы. Паўстанец, медык, публіцыст, мемуарыст. З 1856 по 1861 год вучыўся на медыцынскім факультэце Маскоўскага універсітэта. У 1861 годзе распачаў лекарскую практыку ў Шарашове. Арыштаваны за аказанне медыцынскай дапамогі параненым паўстанцам. Асуджаны да 15 гадоў катаргі. На этапе паміж Табольскам і Томскам Акінчыц і яшчэ двое вязняў змаглі схавацца пад імёнамі памерлых ад тыфу ссыльных. Акінчыц пад прозвішчам Маляўскі застаўся ў Расіі. У жніўні 1865 года разам з Зыгмунтам Мінейкам даехаў да Парыжа. Займаўся лекарскай практыкай. Актыўна ўдзельнічаў у дзейнасці эмігранцкіх арганізацый з тэрыторыі былой Рэчы Паспалітай. Выступаў з публікацыямі ў прэсе.
напісаў мемуары «Успаміны з побыту» у Расіі ў 1863 годзе. Александр Акінчыц у атрадзе Стравінскага быў доктарам, ён не ўдзельнічаў у баявых дзеях. Але калі вось яго на допыце запыталі, што вас прывяло в атряд, то ён адказаў, што даўняя ідэя вызвалення айчыны. Яму далі 15 гадоў катаргі, але ён вось змог уцячы і быў вымушаны пакінуць сваю айчыну і падацца ў эміграцыю, бо тут, на радзіме, вельмі жорстка распраўляліся з удзельнікамі паўстання і тымі, хто спачуваў паўстанцам. Муравьёў-вешальнік да беларусаў звярнуўся з такімі словамі, што «забудьте свои давние мечтания, занимавшие вас доселе, господа. И помните, что если вы здесь своими мыслями и чувствами не станете русскими, то вы будете здесь иностранцами и будете вынуждены покинуть этот край». Добавить нема чего. Александр Акінчыц, ён быў сапраўдны беларус, і ён валодаў добра беларускай мовай і ў эміграцыі, вось у Парыжы, па памяці для сваіх землякоў запісаў на беларускай мове паэму «Тарас на Парнасе». Ён вось жыў і памёр у прыгарадзе Парыжа, і памяць пра яго там ёсць і сёння. У прыгарадзе Парыжа ёсць музей і вуліца доктара Александра. У Александра Акінчыца ў Францыі нарадзілася 5 дзетак. І вось напрыканцы мінулага стагоддзя хтосьці з яго нашчадкаў прыязджаў сюды у Сялец і быў тут на гэтых каталіцкіх старых могілках. Лічыцца, што тут недзе пахаваны бацька Александра Акінчыца Восіп Акінчыц. Ну, але магілу ніхто не знайшоў ягоную. Ну, знайсці яе сёння тут проста цяжка вельмі. Тут на гэтых старажытных могілках захавалася яшчэ каплічка. Вось эта каплічка святога Лаўрэна. Ну і вось за саветамі нейкія недобрыя людзі падпалілі гэтую капліцу, яна гарэла, была напаўразбураная, ну але мясцовыя жыхары вось адрэстаўравалі гэтую каплічку. Ну і магчыма, што вось гэтая каплічка, яна яшчэ памятае вось Александра Акінчыца. Пасля паўстання 1863 года вось каталікі сельца доўгі час былі без касцёла. Яны не маглі атрымаць дазвол на будаўніцтва тут каталіцкага храма. І толькі ў 1908 годзе тут вось у сельцы распачалося будаўніцтва новага цаглянага вось гэтага касцёла. У 1912 годзе нават у газеце «Наша Ніва» з'явілася такі невялічкі артыкул, дзе было сказана, што у мястэчку Сялец будуецца пекны мураваны касцёл у стылі неаготыкі. Будуе касцёл шчыры беларус ксёндз Рамейка. Ну і ў тым жа 1912 годзе у гэтым касцёле адбылося першае набажэнства. Ну і, думаю, адбылося па-беларуску, раз касцёл будаваў шчыры беларус ксёндз.
За саветамі гэты касцёл быў зачынены і ператвораны пад зернесховішча. Пазней тут захоўвалі газавыя балоны, тут захоўвалі калгасныя ўгнаенні. І толькі ў 1990 годзе вось будынак касцёла вярнулі вось мясцовым каталікам. І людзі вось тут сабралі грошы і на свае ўласныя грошы зрабілі тут рамонт, і сёння тут ідуць набажэнствы. Сялец – гэта тыповае беларускае такое мястэчка, дзе ёсць царква, касцёл і сінагога. Ну, правда, на сёння сінагогі нямае ў сяльцы, яна была разабрана пасля Другой сусветнай вайны. Тут у сяльцы жыло калісьці вельмі шмат габрэяў. Вось гэтае месца ў сяльцы завецца Фарштат, што перакладаецца як прадмесце. Тут жылі заўсёды габрэі. Ну і габрэі тут вось пасяліліся яшчэ ў часы Вітаўта Вялікага. Гэта было амаль цалкам габрэйскае мястэчка. І тут вось у сяльцы нарадзіўся знакаміты віленскі гаон Ільяху бен Шлома Залман. Гістарычная даведка. Эпіяху бен Шлома Залман нарадзіўся ў 1720 годзе ў сяльцы. Памёр у 1797 годзе ў Вільні. Вядомы як віленскі гаон. Слова «гаон» у перакладзе з іўрыту азначае геній. Адзін з выбітных духоўных аўтарытэтаў артадаксальнага габрэйства, рабін, кабаліст, матэматык і грамадскі дзеяч. З дзяцінства праяўляў выдатныя здольнасці. У 3-гадовым узросце ведаў на памяць усю пісьмовую Тору, якую мог цытаваць нават у адваротным напрамку. У 18 гадоў узяў шлюб, але пазней пайшоў вандраваць па габрэйскіх абшчынах. Наведаў буйнейшыя габрэйскія цэнтры ў Берліне, Празе і Амстэрдаме. Дык вось, паважанае панства, Ільяху бен Шлома Залман, павандраваўшы па свеце, вярнуўся вось назад у Вільню, і ў Вільню ў 1760 годзе сабраў вакол сябе вучняў і пачаў ім перадаваць свае веды. Ну, а вось яны ўжо пазней пачалі ствараць габрэйскія абшчыны і школы па прынцыпах вось віленскага гаона. І вось лепшымі яго вучнямі лічацца Хаім з Воложана, Мендель са Шклова і Менашы з Ільі. Усе вось з Беларусі. І, дарэчы, вось ён сваіх вучняў, вось віленскі гаон, разам з сем'ямі адправіў у Палестыну, і менавіта вось іхнія ўжо дзеці стварылі асноўнае ядро габрэяў і Іерусаліма. Так што, калі б вось не гэтае мястэчка Сялец, то, магчыма, сёння і не было б такой дзяржавы Ізраіль. Я купил 100 з паперы, написал, что я веру на корабель сел и восемь в Иерусалиме. Між каменняў в сцяне плачу, гэты ліст паклаў у шчыліну на удачу, а раптам ды ўбачыць той, хто над намі ўсімі. Старой магеркаю, пакрыўшы галаву, я спеў каверкаю краіны, дзе жыву, схаванай між гарамі, ды горам не забытай, злева і справа бітай, зверху і знізу бітай. Калі ад полюсу да полюсу вякі, ці хопіць голасу на песню нам стары, у тым гармідары на вечным скразняку, як цяжка быць стары на правільным баку. Я купіў 100 з паперы, напісаў,
что я веру, на корабель сел, и вось я у Иерусалиме. Амаль 600 гадоў жылі вось габрэі тут у сяльцы. І тут, дарэчы, адбываліся вось габрэйскія ваады, вось соймікі, дзе збіраліся кіраўнікі кагалаў і вырашалі вось розныя свае пытанні. Ну, я вам скажу, што вось за ўвесь час ваадаў вось у Бярэсці было 5, у Гародні 2, а вось тут ваадаў адбылося аж 12 у сельцы. Відаць, для габрэяў Вялікага княства Літоўска вось гэта мястэчка Сялец было нейкім знакавым мястэчкам. Ну, на сённяшні дзень пра габрэяў такі нагадваю вось гэтая міква. Міква – гэта лазня габрэйская. Ну, а побач з міквай там стаяла сінагога, яе ўжо няма. Ну, а далей гэта былі габрэйскія могілкі. На сённяшні дзень там ужо не засталося анігоднага камня на гэтых могілках. А падчас Другой сусветнай вайны немцы камнямі гэтымі надмагільнымі выклалі вось дарогу. Пра сялец можна распавядаць бясконца, паважанае панства, колькі розных гістарычных падзей тут вось адбылося. Ну, а якія людзі вось выйшлі, нарадзіліся тут вось у сяльцы. Тут жа нарадзіўся вось наш знакаміты беларускі драматург Мікола Арахоўскі, адсюль Віктар Супрунчук, а вось у гэтай хаце нарадзіўся Алесь Разанаў. Цікавая вельмі гісторыя вось гэтай вёскі Сялец. Шмат знакамітых асоб тут нарадзілася. Ну і дай Божа, каб і надалей тут нараджаліся знакамітыя людзі, які праслаўляць вось нашу бацькаўшчыну. І дай Божа, каб гэтая вось крыніца талента тут не высыхала. На гэтым развітвайся з вамі, поспехаў, усё самае найлепшае і да сустрэчы ў новым цікавым месцы. Да пабачэння!